Сёння я хацела прапанаваць гутарку, якая называецца паэтычна. Буйло і цётка, ружа і шыпшына. Два шляхі перфарматыўнай беларушчыны. Гэтае слова перфарматыўны моцна падабаецца мне. Упершыню я яго пачула ад Ігора Бабкова. Сапраўды беларуская ідэя, якая на пачатку 20 стагоддзя перажывала свае, напэўна, самыя прыгожыя часы. Яна, канешне, была вузей, чым тое жыццё, якім жылі людзі. Але яна была да такой ступені важнай, яна была да такой ступені хваравіта важнай для тых людзей, якія да яе звярталіся, што всю складанасць сваіх лёсаў, усю складанасць сваіх развагаў яны абсалютна свядома абмяжоўвалі гэтаксама, як акцёр абмяжоўваецца, калі апранае маску нейкай ролі. І ў гэтым сэнсе вельмі цікава паглядзець на двух дзяўчат, якія ўваходзяць у літаратуру разам з класікамі прызнанымі, якія ў каноне згадваюцца заўсёды ўтрох: Купала, Колас, Богданович. Але яны, напэўна, больш выразна паказваюць тыя два шляхі, па якіх пойдзе вось гэты праект беларускі у тэксце. Вось адна з іх. Люблю наш край, старонку гэту, дзе я радзілася, расла, дзе першы раз пазнала шчасце, слязу нядолі праліла. Пэўна, усе наступныя вершы пра мой родны кут, як ты мне мілы, пра маці зямельку, пра Беларусь як калыску, Беларусь як зямлю дзяцінства, пэўна, усе яны вырастаюць з гэтага хрэстаматыйнага вершы Канстанцыі Буйло, які быў упершыню з'явіўся ў зборніку «Курганная кветка» і з тых часоў не зыходзяць са старонак любых беларускіх хрэстаматый. У лёсе Канстанцыі Буйло і у яе творчасці закладзены як зерняткі вялікая колькасць будучых сюжэтаў, якія для беларускай літаратуры становяцца традыцыйнымі. Па-першае, Канстанцыя Буйло не жыла на Беларусі. Яна правяла тут дзяцінства і самую першую светлую маладосць. Яна тут вывучылася, яна пасталела, выйшла замуж і з 23 года, з'ехаўшы да мужа ў Маскву, яна ўжо на Беларусь як жыць, стала жыць, не вярталася. Яна пражыла ўсё жыццё ў Маскве у Ціхвінскім завулку, і сярод тых працоўных месцаў, якія яна займала, ніводнага паэтычнага. Яна не працавала ў рэдакцыях часопісаў альбо ў перакладзе. Гэты чалавек цалкам быў па-за літаратурным працэсам прафесійнай сваёй дзейнасці. Прыкладам, там адна з пасадаў яе гучыць так: выконваючы абавязкі намесніка дырэктара цэнтральнай канторы ветэрынарнага забеспячэння Трэста Саюзветзапром. Пры гэтым яна заставалася заўсёды адной з самых лірычных паэтак. Я не думаю, што гэта быў з яе боку такі кампраміс, на які прыкладам ішлі дзяўчаты, яе наступніцы, паслядоўніцы, ужо тыя, хто ўваходзіў
у літаратуру за савецкім часам. Для іх, канешне, нейкая такая інтымная, пабытовая, спакойная лірыка была хутчэй кампрамісам, таму што яны не маглі сабе дазволіць асэнсоўваць тое, што адбываецца навокал у грамадстве. Для Канстанцыі Буйло, здаецца, гэта было абсалютна натуральным. Гэта быў чалавек, які праз слова выказваў сваё простае, звычайнае жаноцкае жыццё. І ў першым зборніку «Курганная кветка», і ва ўсіх наступных, і ў вершах для дзяцей. Гэта жанчына, якая спасцігае свет у слове, жанчына, якая рэфлексуе над сваім звычайным жаноцкім жыццём, жанчына, якая перажывае даволі простыя эмоцыі, жыве нескладаны такі свой лёс і яго прамаўляе. Насамрэч, такой спакойнай лірыкі вельмі не хапала і першапачатковай беларускай літаратуры, і потым яе было не так шмат. Чаму Канстанцыя Буйло, пры тым, што яна не стварыла нейкіх новых жанраў, яна не эксперыментавала, яна не з'яўляецца там першапачынальніцай нейкіх сур'ёзных трэндаў, але пры гэтым яна застаецца вельмі важнай паэткай у вось гэтым беларускім праекце. Гэта чалавек, які спасцігаў жыццё, простае жыццё па-беларуску. Ён не імкнуўся стаць прарокам, ён не заклікаў нікога нічога рабіць, ён не ствараў вакол сябе нейкіх фарматаў і не імкнуўся да іх далучыцца. Ён проста так думаў і так перажываў. І гэта адзін варыянт, якім чынам праз Канстанцыю Буйло прапанавалася быць беларусам. Проста быць чалавекам, які такі ў побыце. Можа быць, значна цікавей за яе вершы, яе ліставанне з цёцяй Уладзяй. Яны сябравалі з Владзіславай Станкевіч, жонкай Янкі Купалай, сябравалі праз усё жыццё, ліставаліся і да вайны, і па вайне ўвесь час. Канстанцыі Буйло, дзякуючы яе такой пазіцыі пабытовай, спакойнай, чалавек, які, што называецца, ў палітыку не лезе, яна заўсёды была добра прынятая, яна заслужаны дзеяч культуры БССР, яна заўсёды тут была чаканым госцем, без праблем прыязджала, і з цёцяй Уладзяй яны без праблем ліставаліся. І гэта заўсёды такое спакойнае жаночае ліставанне, такія плютачкі пра знаёмых і незнаёмых, пра тое, хто як сябе адчувае. Вось гэта нейкі такі варыянт, які заўсёды выпадаў у Бахушевіча, у Купалы, у Коласа да пары. Калі ты проста жывеш. Я не ведаю, ці можам мы сказаць, што гэта выйгрышная стратэгія, але гэта стратэгія большасці беларусаў. Калі ты проста пражываеш сваё жыццё ў тых варунках, якія табе дасталіся. І Буйло першае, хто пачаў гэта выказваць па-беларуску. І тым больш цікава глядзець, як успрыняў яе зборнік Язэп Драздовіч, які намаляваў да «Курганнай кветкі» вокладку. Вось гэтая складаная, мадэрновая, вот это жаночая, аблічча, складзенае з нейкіх арнаментаў. Абавязкова зазірніце, гэта адна з самых знаёмых выяваў Драздовіча. Менавіта з гэтых абсалютна простых словаў, напісаных проста чалавекам, проста пра рэчы, без нейкіх далёка ідучых задач, ці мэтаў, ці заклікаў да іншых. З іх, як з такіх дэталек арнаменту, складаецца сапраўды няпростая фігура чалавека, які ёсць проста чалавекам. Вось тое, што робіць Канстанцыя Буйло ў сваіх вершах, гэта, канешне, па-за фарматам беларушчыны,
але гэта самае беларускае, што можна толькі сабе ўявіць на пачатку 20 стагоддзя. І гэта той самы просты чалавек, які не абмяжоўвае сваю складанасць, таму што ён не ставіць ніякіх штучных мэтаў. Ён проста жыве. А побач з Буйлянкай, крыху раней за яе, канешне, але яны ўсё ж такі ідуць поруч, Алэйза Пашкевіч, цётка. Чалавек, які таксама і сваім лёсам, і сваёй творчасцю заклаў шмат сюжэтаў, якія потым будуць разгаліноўвацца ў лёсах і ў творчасці іншых паэтаў. Цётка – гэта змагарка, гэта чалавек, які абсалютна натуральным чынам існуе ў змаганні і ў барацьбе. Вось якраз такі, я думаю, што яна і не жыла ніводнага дня такім жыццём, якім Буйлянка пражыла ўсе свае, там, фактычна 90 год, якія былі ёй адведзеныя. Таксама гэта дробная шляхта Алэйза Пашкевіч, таксама гэта чалавек, які меў магчымасць атрымаць добрую адукацыю з папраўкай на свой час, калі наогул сістэма адукацыі руйнавалася. Яна скончыла гімназію, і што вельмі важна, яна скончыла курсы Лесгафта. У Петербурзе гэта такія вельмі сур'ёзныя курсы, на якіх займаліся тыя, хто меў схільнасць да біялогіі, заалогіі, хіміі, вось да такіх навук. І, канешне, яна такая была матэрыялістка цалкам. І вось гэта спакойны пабытовы лірызм Канстанцыі Буйло, гэта для яе, канешне, было проста арганічна непрымальна. Усё, што мы ведаем ад цёткі, усё, што нам ад яе засталося, гэта так званая грамадская, грамадзянская лірыка, гэта лірыка змагання. І калі Буйлянка ўвайшла ў літаратуру са сваім хрэстаматыйным вершам пра «Люблю наш край, старонку гэту», то цётка ва ўсіх нас ёсць палымянымі радкамі: «Веру, братцы, людзьмі станем, хутка скончым мы свой сон, на свет Божы шырэй глянем, век напіша нам закон, не чарнілам на паперы, дзесь у архівы не здае, ён збірае поту, меру і на ніву нашу лье». Увесь набор гэтых ужо не фальклорных, рытуальных фразачак кшталту «Сонца не свеціць, салавейка не пяе». Але гэта ўсё адно набор спецыяльных выразаў. Тут вам і людзьмі звацца, тут вам і сон, які трэба скончыць, тут і свет, на які трэба шырэй глянуць, і мера пота, і ніва, на якую льецца гэты пот. Я не думаю, што у цёткі не хапала словаў. Я думаю, што яна свядома, канешне, абірала фармат. Фармат цалкам акрэслены Багушевічам, фармат, які цалкам здаваўся дзейсным у часы нашай нівы. І таму, каб трапіць у гэты фармат, каб абраць тыя фармулёўкі, якія абавязкова падзейнічаюць, яна карысталася вось гэтым якраз слоўнікам, спецыяльна распрацаваным для лірыкі прароцкай, спецыяльна распрацаваным для вершаў, якія мусілі быць не проста лірычным выказваннем, а якія мусілі быць загадам, планам дзеянняў, стрэльбы хлопчыкі бяры. Все тэксты, якія так ці іначай цётка публікавала і ў зборніках разам з іншымі тэкстамі, і ў сваіх, гэта ўсе тэксты публіцыстычныя. Вельмі складана казаць аб тым, што гэта мастацкая літаратура, што гэта чыстая паэзія, безумоўна, не. Што гэта пабутовая паэзія, не. Я думаю, што ў звычайным жыцці у цёткі нават не было памкнення апісаць думку, альбо перажывання, альбо там нейкую сваю асабістую трагедыю вершамі. Для яе вершы гэта быў інструмент працоўны, і гэта была зброя. І насамрэч гэта
такая радавая траўма беларускага паэта, які не можа сабе дазволіць быць проста чыстым лірыкам. Ён вымушаны сваім словам змагацца. Вельмі цікава, што ў свой гэты час вельмі бурлівы, вельмі верлівы цётка выкарыстоўвае абсалютна любыя магчымасці. Яе вершы утрымліваюцца ў рукапісных зборніках, у зборніках друкаваных лацінкай, у зборніках друкаваных кірыліцай, у нейкіх такіх падпольна выдадзеных. Гэта менавіта чалавек, які праз паэзію дасягае мэтаў, а не выказваецца. І само жыццё цёткава, яна, конечно, яе несла гэтая гістарычная хваля, гістарычны гэты вір, але яна ў ім дзейнічала, яна ў ім абавязкова была дзейснай. І цётка, яна спадчынніца фармату Богушевіча, нават пра свой зборнік «Скрыпка беларуская». Заўважым таксама назву зборніка цёткі. Так, у яе іх два: «Скрыпка беларуская» і «Хрэст на свабоду». «Хрэст на свабоду» — гэта, канешне, такая для нешматлікай, але існай беларускай спадчыны, цёткавай. Гэта такая незвычайная назва, але «Скрыпка беларуская» цалкам у фармаце. Гэтаму аркестру з бандурыстаў, дудароў і, значыцца, смыкоў не хапала хіба скрыпкі, і цётка з гэтай скрыпкай у гэты аркестр уваходзіць. Жыццё цёткі — гэта таксама вельмі цікавая справа. Цётка, напэўна, першая з нашых жыццятворцаў. Жыццятворчасць вельмі цікавы фенамен. Ён таксама, канешне, характэрны для пачатку 20-го стагоддзя, не толькі для беларускай літаратуры, калі чалавек жыве па тых жа самых прынцыпах, па якіх ён піша, і наадварот. Хаця тут усвядомленыя прынцыпы творчасці ўсё ж такі першасныя. Жыццё цёткі не мае ніякіх адгалінаванняў ад цэнтральнага сюжэта. Гэта чалавек, які аддаў сваё жыццё іншым, які згарэў на сваім шляху, які свядома адрынаў усё неважнае і свядома абіраў усё тое, што падавалася важным. Так, гэта чалавек, які пасля курсаў Лесгафта пачынае дзейсна дапамагаць як медык. Яна працуе фельчарскай у Новавіленскай лякарні. Яна, працуючы ў лякарні, дарэчы, у сутарэнні яна трымае шпірограф, яна адначасова з'яўляецца сябрам беларускай сацыялістычнай грамады, удзельнічае ў працы падпольнай друкарні. Пад пагрозай арышту яна з'язджае ў Львов, і во Львове яна працуе масажысткай. Потым яна з цёцяй Владзей разам з Владзіславай Станкевіч арганізоўвае нелегальныя беларускія школы. Яна шмат займаецца адукацыяй. Яна аддае тэксты ў рукапісныя зборнікі «Калядная пісанка», «Велікодная пісанка». Адным словам, напэўна, у тым аб'ёме, у якім мы ведаем біяграфію цёткі, у гэтым аб'ёме няма ніводнай лішняй дэталі, ніводнай выпадковасці. Гэта чалавек, які фактычна не жыў асабістым жыццём, а гарэў дзеля радзімы, дзеля ідэі, дзеля таго, што будзе потым, а не дзеля таго, што ёсць ёй цяпер. Яна так і памерла, адмовіўшыся з'ехаць ад эпідэміі тыфу і заставшыся дапамагаць і сваякам, і людзям навокал. І вось гэтыя две сцежкі. Сцежка, калі ты проста жывеш жыццё і асэнсоўваеш яго па-беларуску, і сцежка, калі ты свядома змагаешся, калі слова для цябе не спосаб рэфлексаваць, а зброя, калі слова для цябе не спосаб спасціжэння,
а спосаб дасягнення нейкіх мэтаў. Яны, канешне, закладаюцца праз тыя сцежкі, якія абіралі Буйлянка і Пашкевічанка. Гэтыя две прыўкрасныя дзяўчыны. І што яны пакінулі ў спадчыну? Як пашырыўся гэты тэкст, якім ён стаў разгалінаваным дзякуючы Канстанцыі Буйло і цётцы. У гэтага беларускага тэксту з'явілася магчымасць проста быць сабой. Не абавязкова беларусам, але па-беларуску, дзякуючы Канстанцыі Антонаўне. І з'явіўся такі чысты прыклад слова зброі. Калі яна не рэфлексуе, як рэфлексаваў Бахушевіч у сваіх прадмовах, калі яна не збочвае, як збочвалі Філамат і Філарэты, калі яна б'е ў адну кропку, няхай гэта і моцна яе спрашчае, няхай яна робіць гэтую паэзію утилітарнай, але яна дасягае нейкіх мэтаў. Вось усё гэта мы бачым праз гэтыя две постаці, якія так ці іначай паўплываюць на будучае развіццё літаратуры. І цікава, канешне, што Буйло, Канстанцыя, яна так ці іначай трапляе ў тую лінію, якая ідзе за Максімам Богдановичам. Хаця яна не ідзе за ім, яна проста побач развіваецца. А цётка Алаіза Пашкевіч, яна, канешне, ўключаецца ў тую лінію, па якой будзе ісці Купала, па якой будуць ісці шмат хто з культурнікаў 20 стагоддзя.